тяжкие, спокойны будут. Витай, Мария. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні Святий Костел католицький відзначає урочистість найсвятейшого тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа. Божое тіло ми називаємо. Звичайно, у тих країнах, де є така можливість, де сьогодні неробочий день, відбуваються процесії Божого тіла. У нас процессия отбудется у недельку гэтую. Мы просим Бога Всемогутного, ласки, приготования на гэтага мерапрыемства, каб мы отдали асаблівую пашану Езусу Христу, які пройдзе по нашым горадзе, які выйдзе к нам насустрач, каб мы, людзі, таксама маглі прыходзіць да Яго праз кожны дзень. Падчас гэтай святой імшы молімся і просім легіянерская імша. Прэзідыум Легіёна Марыі віншуе легіянераў, якія нарадзіліся ў маі. Тацяну Зіневіч, Маю Босую. Дзякуем Пану Богу за атрыманыя ласкі і просім для іх шчодрых дароў Духа Святога, апекі Панны Марыі і слугі Божага Айца Фабіяна. Божага благаслаўлення на доўгія гады жыцця. Просім таксама падчас гэтай святой імшы валадарства Божага для Ядвігі, Казіміра, Марии, Ивана, всех померлых семи босых, Емельяна, Ганефы, Юзефы, Франтишка и всех померлых семи Лагеня. Молимся за померлого Станислава Свекатун, 10 годов после смерти, всех померлых семи Свекатун и Гасюк. Перепросим Бога за наши грехи, кабы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. Моя лень и великая вина, тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, всех ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле. Земли супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Аминь, Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Владар Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який святиш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший, Єсу Христе, з Духом Святим, хваля Його Отця. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь, с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог, празуще веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги Зыходу. У тыя дні прыйшоў Майсей з гары і пераказаў народу усе словы Пана і ўсе яго пастановы. І ўвесь народ адказаў аднагалосна: усе словы, якія сказаў Пан, выканаем. І напісаў Майсей усе словы Пана, а устаўшы рана, пабудаваў ахвярнік пад гарою і 12 слупоў паводле 12 плямёнаў Ізраіля. І паслаў юнакоў сыноў Ізраіля, каб яны прынеслі Пану ахвяру ўсеспалення і мірную ахвяру з маладых быкоў. І ўзяў Майсей палову крыві і наліў яе ў місы, а другую палову крыві выліў на ахвярнік. Потым узяў кнігу запавету і прачытаў у голас людзям, і сказалі яны: «Усё, што сказаў Пан, зробім і будзем паслухмянымі». Майсей узяў кроў, акрапіў народ і сказаў: «Гэта кроў запавету, які Пан заключыў з вамі паводле ўсіх гэтых слоў. Гэта Слова Божае». Дзякуем Пану. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы для мяне. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Я слуга Твой, сын слугі Тваёй, Ты разорваў мае кайданы. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Я прынясу Табе ахвяру хвалы і буду закликать ім'я Пана. Выканаю свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. Келих збавлення узніму і буду закликать ім'я Пана. Читання послання святого апостола Павла до Гебреїв. Брати,
Христос, прийшовши як першосвятар будучих добротаў, праз большую і дасканалейшую нерукатворную скінію, гэта значыць не з гэтага свету і не праз кроў казлоў і быкоў, а праз сваю кроў. Раз і назаўсёды увайшоў у святое святых, здабыўшы вечнае адкупленне. Бо, калі кроў казлоў і быкоў і попел ялаўкі праз пасыпанне асвячае апаганеных, каб чыстым стала целам, то наколькі ж больш кроў Хрыста, які праз вечнага духа сябе самога ахвяраваў як беззаганнага Богу, ачысціць нашае сумленне ад мёртвых учынкаў дзеля служэння жывому Богу. І таму ён стаў пасрэднікам новага запавету, каб праз смерць, якая была дзеля адкуплення ад злачынстваў, учыненых у першым запавеце, атрымалі абяцанне тыя, хто пакліканы да вечнай спадчыны. Гэта Слова Божае. Гэта хлеб анёлаў Божых, стаў пасілкам падарожных, што імкнуцца да нябёс. Хлеб сапраўдны слугаў Божых, псам кідаць яго негожа, бо яго даў сам Христос. У пісаннях прадказаны, быў спрадвеку ушанаваны, хлеб спасланы ад Айца. Богу Абрагам прыносіць, Сына у ахвяру просіць, моцы веры до конца. И ягнё, што выбирали, як пасхальны дар складали, символ образа того. Манна з неба, што спасла нас, сведчыць аб любові Пана, милосердности Яго. Е добрый пастырь, хлеб правдивый, Езу будь нам литостивый, нас корми и опекай. И зайцовской добрынёю славе на небесным троне, нас, детей своих, примай. Ты все ведаешь и можешь, всемогутный, вечный Боже, живишь верных на земли. Дай, каб мы в хвале небесной со святыми одной песней прославлять той хлеб смогли. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я хлеб живый, які сышоў з неба, кажа Пан.
Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У першы дзень праснакоў, калі ахвяравалі Пасху, кажуць Езусу вучні ягоныя: «Дзе хочаш, каб мы пайшлі прыгатавалі табе з'есці Пасху?» І пасылае дваіх вучняў сваіх і кажа ім: «Ідзіце ў горад, там сустрэне вас чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце за ім, і там, куды ўвойдзе, скажаце: гаспадару дома. Настаўнік кажа: дзе святліца, у якой я мог бы з'есці Пасху з вучнямі маімі. І ён пакажа вам вялікі верхні пакой, засланы і падрыхтаваны. Там падрыхтуеце нам». І пайшлі вучні ягоныя, і прыйшлі ў горад, і знайшлі, як сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. І калі яны елі, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, ламаў і даваў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І, узяўшы келіх, падзякаваў і даў ім, і пілі з яго ўсе, і сказаў ім: «Гэта мая кроў запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, што ўжо не буду піць ад плоду вінаграднай лазы да таго дня, калі буду піць яго новым у валадарстве Божым». І, праспяваўшы гімн, яны пайшлі на гару Аліўную. Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Гэтае свята у гісторыі нашай веры, каталіцкай веры, хрысціянскай, святкуецца ўжо з 12 стагоддзя, это лічым каля 800 год. Свята даволі старадаўняе. Гэтае свята святкуецца толькі ў касцёле каталіцкім, лацінскім, то есть рымска-каталіцкім. У іншых абрадах хрысціянскіх гэтага асаблівага такога свята, дня асаблівага ўшанавання Найсвяцейшай Еўхарыстыі няма. Я ўзгадваю словы аднаго такога святара грэка-каталіцкага, які гаварыў так, памятаю, даўно неяк сядзелі, размаўлялі пра Найсвяцейшую Еўхарыстыю. Ён гаворыць: «Мне вельмі падабаецца, што ў лацінскім касцёле ёсць выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, ёсць адарацыя, ёсць такое вялікае пакланенне Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Тады чалавек набірае вельмі шмат не толькі ласкаў, але духоўнай сілы». Аднойчы я тоже чуў, як расказвалі місіянеры з Лацінскай Амерыкі. Яны расказвалі пра аднаго вождзя, такога кіраўніка племені, які прыходзіў у капліцу і заўсёды знаходзіўся перад Найсвяцейшым і доўга сядзеў перад Найсвяцейшым сакраментам. Неяк місіянер, святар, запытаў яго, што яму дае натхненне там прабываць, а ён гаворыць: «Я там загараю перад сонцам справядлівасці, перад Езусам Христом, набіраюся ад яго загару». Ён так мог вытлумачыць гэта: «Набіраюся ад яго таго, што вельмі мне патрэбна ў штодзённасці». Пагэтаму тут, напэўна, вялікая моц нашая, вялікая моц каталіцкая заключаецца ў тым, што ў нас есть Езус Христус, які і есть вялікі культ Найсвяцейшай Еўхарыстыі. Мы ведаем, што культ Найсвяцейшай Еўхарыстыі – гэта культ Божы. Іначай немагчыма, нездарма мы гаворым Божае цела, цела Езуса Хрыста. Гэта культ Божы. І нават калі чалавек
чыніць адзін з 5 такіх вялікіх страшных грахоў, якія не можа ні адзін святар адпусціць. Гэта таксама грэх супраць найсвяцейшай Эўхарыстыі. Калі чалавек паднімае сваю руку, калі чалавек прыніжае, паневірае найсвяцейшую Эўхарыстыю, найсвяцейшы сакрамент, вось гэтыя кавалачкі хлеба. Таксама прыпамінаю пра біскупа Ромеро, які таксама з Лацінскай Амерыкі, калі салдаты, такое здарэнне апісвалася, калі салдаты захапілі, там вельмі быў вялікі супраціў у Лацінскай Амерыцы супраць касцёла каталіцкага, знішчылі святыні, забівалі католікаў шмат, хоць мы гаворым, што там вельмі шмат католікаў, але у розных краінах, як мы ведаем, сёння ў Нікарагуа таксама чыніцца вялікі пераслед касцёла каталіцкага. І сёння гэта і ў Уругваі, Парагваі, ўсюды там было, вельмі страшна было. І вось гэты біскуп, калі захапілі касцёл, салдаты расстралялі табернакулю. Ён прыйшоў, каб узяць, сабраць найсвяцейшую Эўхарыстыю. Ён прыйшоў, яго піналі нагамі, білі яго, але ён сабраў усе гостыі і вынес гэтыя гостыі з гэтага касцёла, каб яны не здзекаваліся над найсвяцейшым сакраментам. І сколькі было здарэнняў такіх, дарагія браты і сёстры, калі людзі цаной свайго нават жыцця ратавалі гэты кавалачак хлеба, ратавалі ў тое, што вельмі цэннае для нашага касцёла, што нясе для нас духоўную радасць. У аб'явленнях Матка Божа вельмі часта і ў аб'яўленнях розных святых, святой сястры Фаўстыны Кавальскай і іншых аб'яўленнях, Матка Найсвяцейшая і Пан Езус вельмі просіць, каб чалавецтва трывала ў адарацыі, ў пакланенні перад найсвяцейшай Эўхарыстыяй, перад найсвяцейшым сакраментам, перад целам і крывёю Езуса Хрыста. Мы, паважаныя, вельмі часта шукаем адказаў у нашым жыцці. Шукаем яго, хочам знайсці ў другім чалавеку, у святару нават, пытаемся, як тое ці іншае мы павінны зрабіць, мы павінны ўчыніць. Дарагія браты і сёстры, найбольшы адказ дае Пан Бог. А у нас ёсць такая вялікая радасць у нашым горадзе, у нашым тым, што у нас есть касцёл, у нас есть табернакулюм, у нас есть найсвяцейшы сакрамент, касцёл, куды мы можам падысці, куды мы можам прыйсці, дзе мы можам пабыць пры найсвяцейшым сакраменце, прадставіць і радасці і клопату Пану Езусу, які знаходзіцца ў найсвяцейшым сакраменце. Гэта мы можам учыніць или перад імшою прыйсці, пасля імшы быць, але таксама на працягу дня. Чалавек, які хоча, каб вырашыць тую ці іншую сітуацыю ў сваёй жыцці, ён павінен адну разумець вельмі вялікую праўду, праўду адарацыі і праўду размовы з Езусам, які ўстоены на найсвяцейшым сакраменце. Перад намі жывы і сапраўдны Езус Христус. Мы чытаем сёння ў Евангеліі. Пан Езус узяў хлеб, благаславіў, ламаў і даваў: бярыце, гэта цела маё. Потом узяў келіх з віном, даў ім і пілі з яго ўсе і сказаў: гэта моя кроў запавету, якая за многіх проліваецца, якая за многіх проліваецца. Не за ўсіх, але за многіх, дарагія браты і сёстры, што многія будуць збаўленыя, многія, але не ўсе. Хоць усім дадзена ласка збаўлення, усе могуць прыйсці да Езуса Хрыста, але шмат пакліканых, але не шмат выбраных. Пакліканыя ўсе, каб пазнаць Бога, пазнаць Хрыста, але не шмат людзей тых, якія хочуць прыйсці, якія хочуць прыйсці да Бога, якія разумеюць цэннасць найсвяцейшай Эўхарыстыі. Нездарма Христос гаворыць гэтыя словы, якія павінны гучаць у вушах кожнага чалавека: хто спажывае маё цела, хто п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Дарагія браты і сёстры, мы павінны гэтыя словы павінны гучаць у нас кожны дзень, у нас кожную нядзелю. Гэтыя словы павінны мы гаварыць тым людзям, якія знаходзяцца ў цяжкім хворым стане. Не бегаць, што
што зараз лекары дапамогуць, не дапамогуць, але жыццё вечнае, але здароўе духоўнае. Мы ўсе знаем, што найперш патрэбна гэта для чалавека, здароўе духоўнае. Калі мае чалавек здароўе духоўнае, адпаведна, лягчэй будзе перажываць тыя здароўі часамі недамаганні фізычныя. Але, на жаль, у сённяшнім часе у нас вельмі часта спатыкаецца, што людзі не хочуць, каб былі людзі, каб іхнія родныя, блізкія былі збаўленыя. Паглядзіце, што робяць, не клічуць ні святара, ні чалавека старэйшага, не клічуць для таго, каб паспавядаць, каб чалавек прыняў найсвяцейшы сакрамент, каб чалавек быў намашчаны святым алеем. Бо што кажа святы Якуб апостол? Он не кажа, што усе паклічце святара Божага, памоліцца, памажа алеем і памрэ. Не, але будуць адпушчаныя грахі гэтаму чалавеку, атрымае аздараўленне. Вы часамі пытаеце, чаму не клікалі святара да гэтага хворага чалавека? Бо ён моцна хворы быў, або баяліся гаварыць, каб не падумаў, што мы жадаем яго смерці. Дарагі, так, вы жадалі яго смерці, вы хацелі, каб ён памёр не толькі цялесна, але і духоўна. Жадалі смерці гэтага чалавека. Таму што не клікалі святара, вы не хацелі яго аздараўлення душы, а нават аздараўлення цела з дапамогай малітвы, з дапамогай Бога. Поэтому, дарагія браты і сестры, мы задумаемся над гэтым фактам, чаму чалавецтва сёння баіцца Бога, баіцца Езуса Хрыста. Христос дае жыццё, а чалавек не выбірае жыццё. Чалавек выбірае смерць сабе. Не толькі смерць цялесную, але і смерць духоўную. А Езус Христос гаворыць, будзеце мець жыццё вечнае. Няхай гэтыя словы гучаць у нас сёння. Няхай гэта ўсё пранікае, калі мы бачым хворага чалавека, праваслаўны ці католік, запытайцеся гэтага чалавека, ці меў спатканне са святаром, ці меў споведь гэты чалавек, ці прынімаў найсвяцейшую Еўхарыстыю, бо гэта вядзе чалавека Еўхарыстыя і да жыцця вечнага, для здароўя духоўнага, а гэта таксама вядзе для палёгкі ў цярпеннях, дарагія браты і сёстры. Дае палёгку ў цярпеннях. Гэтаму я вельмі прашу, каб мы задумаліся над вялікай таямніцай, вялікай моцай найсвяцейшай Еўхарыстыі ў нашым жыцці асабістым. Каб не баяліся, што мне, я хаджу да споведзі раз у год, мне дастаткова прыняць раз у год, што мне навошта? Але, дарагія браты і сёстры, раз у год это вельмі мала для хрысціяніна, для таго чалавека, які гаворыць, я веруючы, я люблю Езуса Хрыста. Калі мы не хочам спаткацца з Езусам Хрыстом, мы невядома каго любім, раз баімся расстацца з нашымі грахамі, баімся, каб яны адышлі, былі адпушчаны, каб мы ачысціліся, каб нашае цела было чыстае ад бруду грахоўна і душа наша чыстая, значыць, не таго мы любім. Мы, як баімся ачышчэння, значыць, любім таго, хто мажа, хто брудны заходзіць, хто, як кажуць, з ботамі заходзіць у нашу душу д'ябла, значыць, не таму Богу служым, дарагія браты і сёстры. Тут заўсёды пытанне. Не таму Богу пакланяемся, не таму Богу молімся. Так вызначымся, каму мы пакланяемся, каму мы молімся, у каго мы верым. Няхай Бог усемагутны дасць нам аздараўлення душы. Няхай Бог усемагутны з дапамогай найсвяцейшага сакраменту не толькі аздаравіць нас, але узвысіць нас тут на зямлі, узнясе нас, нашую душу, каб мы пазналі і паглыбілі ў нашых сэрцах велічнай свяцейшага сакрамента веру ў Езуса Хрыста. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго мілаванага сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молимся за Христовый костел, как в Евхаристии Яна черпал силы для духовного однорождения. Молимся за біскупів у пресбітерів, за руки яких ми отримуємо святую комунію. Как Христос, молимся за біскупів і пресбітерів, за руки яких ми отримуємо святую комунію. Как Христос не сплинув на умацову их своей лаской, Тебе просим. Молимся за детей, які у гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Тебе просим. Молимся за тых, каго Бог адарыў ласкай, пакліканая, каб праз сваю связь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Тебе просим. Молимся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу за імі ў небе. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру ў еднасці з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Тебе просим. Прэзідыум Легіёна Марыі віншуе легіянераў, якія нарадзіліся ў маі, Тацяну Зіневіч, Маю Босую. Дзякуем Пану Богу за атрыманыя ласкі і просім для іх шчодрых дароў Духа Святога, апекі Маці Божай і слугі Божага Айца Фабіяна, Божага благаслаўлення на доўгія гады жыцця. Цябе просім. Просім валадарства нябеснага для Ядвігі, Казіміра, Марыі, Івана і ўсіх памерлых сям'і босых, Емельяна, Ганефа, Юзефа, Франчишка, Юзефы, Франчишка і ўсіх памерлых сям'і Лагеня. Нехай Бог адарыць вечным збаўленнем Станіслава, Свекатун, ўсіх памерлых сям'і Свекатун і Гасюк. Цябе просім. Прашу Бога ўсемагутнага святло Духа Святога для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў на зямлі. Асабліва малюся аб хутчэйшае спыненне вайны ва ўкраіне. Нехай Дух Святы асветліць усіх тых людзей, ад каго гэта залежыць. Цябе просім. Малюся ласкі Духа Святога, сілы, моцы для ўсіх несправядліва асуджаных і каго мы асуджаем таксама. Прашу аб навяртанні тых людзей, хто асуджае другого чалавека думкаю, словам, друкам, учынкамі сваімі. Цябе просім. Малюся ласкі збаўлення для нашых ахвярадаўцаў. Нехай Бог благаславіць іх, усіх, хто стараўся і стараецца дапамагаць, каб наш касцёл быў адроджаны цалкам за ўсіх справах парафіяльных, хто працуе, хто дапамагае. Божа, благаслаўлення Божай ласкі Цябе просім. Божа, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві Твайго адзінароднага Сына. Учыні просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве праз Хрыста, Пана нашага. Сідайце.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан. Просим Тебе, Пане наш Боже, одари Твой костел едностью и супокоем, знаком яких з'являється гэтая ахвяра праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами, з духом Твоим, угору сердце, возносим и да подякуем Пану, Богу нашему, годна гэта сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа праз Христа Пана нашага. І Он пажадаў, каб навекі трывала памяць збавеннай ахвяры крыжа. І таму, калі спажываў з апосталамі апошнюю вячэру, Табе аддаў сябе самого, як беззаганнае агнё. І Он як дасканалую і мілую Табе ахвяру праслаўлення. Гэтым вялікім сакраментам Ты умацоўваеш і асвячаеш сваіх верных, каб увесь чалавечы род, які жыве на адной зямлі, быў асветлены адною вераю і з'яднаны адною любоўю. Мы прыступаем да эўхарыстычнага стала, каб напоўненыя Тваей ласкай маглі стаць падобнымі да Хрыста, які прабывае ў нябеснай славе. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: свет. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Образ Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру.
Зглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якую Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пани, нехай гэта і ахвяра нашего поєднання, принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто власти Твоей дышал з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где мы сподяемся быть к образом зими, завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свету всякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки и вечные. Амен. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, а поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи мне, зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючи його, досягнути життя вічного. Баранку Божий.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хто споживає тіло моє, п'є кров мою, триває во мне, а я в їм.
Молимся, Пане Езу, учини ласкаво, каб мы ў вечности радовалися полным уделом у боскім житті, якою в сакраменте Твоего найсвятейшего тела и крови на земле нам предвещаешь, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Я хочу сказать, что завтра свято адведзена ў Найсвятейшай Панны Марыі, свята не абавязкова, чыста з пабожнасці есць імша ў 9 раніцы, ў 19 вечара ў нас у касцёле. І згадаю, што ў гэтую нядзельку будзе працэсія Божага цела. Распачынаецца святая імша ў 10:00 у Новым Свержні, а затым працэсіяй мы прыйдзем сюды да касцёла. Я думаю, недзе каля 13 гадзін будзем тут, у касцёле, і тут таксама будзе святая імша, і потом яшчэ вечарам таксама будзе святая імша. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи